Гомельскі палацава-паркавы ансамбль стаў першым у вобласці партнёрам турыстычнага праекта «Карта гостя». Гэта адзіная электронная карта для турыстаў з бесперапынным тэрмінам дзеяння. Існуе некалькі фарматаў – VIP, прэміум, люкс, бізнес і эканом. «Карта гостя» дае права разавага наведвання бясплатна або са скідкай значнай колькасці музеяў і экскурсій, якія ўключаны ў праграму. У Еўропе падобны праект працуе ўжо не першы год. Аналагічныя карты маюць 40 городов.